Першая сусветная вайна паклала такую мяжу ягонай дзейнасці, і таму на гэты момант мы ўжо можам сказаць, што ён сыходзіць з актыўнай арэны. Звучит так, как будто это была реакция на глобальные перемены, обнажились те нервы такие душевные. Без ведання гісторыі евангельскага руху мы не можем рухацца далей, у прынцыпе. Сельский батюшка, который однажды все бросил. Пасля гэтага ён становіцца вельмі вядомым. Чаму? Вельмі добрыя пропаведзі з аднаго боку. Сначала Бога Отца познал, пережил, а потом уже познал Иисуса Христа, и в конце концов он стал новым человеком. Всем привет! Это канал «Помилуй блог», и я ее постоянный ведущий Сергей Лукьянов. Ставьте лайки. Спасибо большое всем тем, кто это делает. Вы поддерживаете нас. Каждый ваш один лайк привлекает 10 просмотров. Это очень круто. Бесплатный способ поддержать наш канал и воодушевить нас. А также комментируйте. У вас всегда есть возможность оставить комментарий под этим видео. Тем более сегодня у нас снова уже конечно, уже не гость, уже второй раз на нашем канале. Андрюс Янушек. И вы можете задавать вопросы ему под этим видео. Мы будем реагировать, отвечать. И, конечно, делитесь этим видео в соцсетях. Мы будем вам благодарны за распространение этого контента. Итак, этот подкаст мы будем сегодня вспоминать забытые имена. Узнаем важные события и узнаем, как простые люди меняли духовный ландшафт Беларуси. В прошлый раз мы говорили о Луке Декуть-Малее, а сегодняшний выпуск будет посвящен человеку, который оставил церковный сан, отказался от стабильной жизни и пошел проповедовать по деревням. Его звали Николай Макаревский, или по-белорусски Миколай Макаревский. И почему его имя, у меня вопрос, почти не звучит в нашей памяти. Кто он был? Отступник, мечтатель, герой веры? Давайте будем разбираться, и в этом нам поможет Андрюс Янушек, кандидат исторических наук и знаток евангельской истории Беларуси. Здравствуйте, Андрюс. Вітаю, Сергей. Дзякуй, што запрасілі. Уже другі раз быць прыемна. Вельмі важная тэма мы сёння закранаем. Мне здаецца, што Мікалай Макаревскі гэта імя цалкам забытае. Раскажу такую гісторыю. Дзесь лета 21 году я сяджу на петербургскім архіве і гартаю мікрафільмы. Прагортваю адзін за адным мікрафільмы і раптам натыкаюся на урывак, такі выразку з петербургскай газеты «Новое время». І там інтэрв'ю з беларускім прапаведнікам. Гляджу прозвішча Мікалай Макаревскі. Што такое газета «Новое время»? Каб мы разумелі. Гэта газета, з якой, напрыклад, супрацоўнічаў у свой час Антон Павлович Чэхаў, Мікалай Александрович Бердзяев. Гэта газета такая даволі топовая. Платформа такая, солидная. У Піцері, так. І тут раптам інтэрв'ю з нашым земляком, чытаю Мікалай Макаревскі. Я бачу, што ён расказвае сваё сведчанне, ён кажа, якім чынам ён прыйшоў да евангельскай веры. І я разумею вельмі адну важны момант. Я лічу сябе такім чалавекам, які трошкі ведае гісторыю евангельскага руху, і гэта прозвішча мне упершыню кідаецца ў вочы. І вось тут для мяне это быў такі выклік. Значыць, чалавек, ён даволі знакаміты быў на той час, а я асабіста пра яго нічого не ведаю. І я пачаў вось так капаць. Адразу гэта імя для сябе зафіксаваў. Пасля пайшоў у бібліятэку, знайшоў газету «Утренняя звезда», там ёсць сведчанне яго. І пытанне такое паўстала. Вельмі правільна вы ставіце пытанне, чаму ж мы пра яго нічога не ведаем. Вот именно. Таму што мы нічога не ведаем, ці амаль нічога не ведаем пра беларускае евангельскае прабуджэнне канца 19-го, пачатку 20-го стагоддзя. Вось так наўскідку скажы сярэднестатыстычнаму евангельскаму хрысціяніну, я думаю, што ніводнага імя не назаве. Так вось, уже вялікае евангельскае прабуджэнне, гэта 20-30-е гады, там Декуть-Малей, там Антон Керцун, там Галяш Леўчык і іншыя, гэта ўжо многія так ведаюць. І там савецкі час і постсавецкі. А вось гэты перыяд, у які было такое вельмі важная падзея, ён фактычна невядомы. Нават многія не ведаюць, што жонка Фетлера гэта беларуская шляхцянка Варвара Кавалеўская. Вот это да. Таму тут, конечно, яны там ажаніліся, яны там заручыліся ў горадні, ажаніліся ў Петербургу у доме Евангелія. Там цэлая цікавая гісторыя. Пра гэта мала хто ведае. Таму, канешне, вось агульнае наша пра гэта прабуджэнне слабыя веданні, і разам з тым, што Макаревскі, ён фактычна, ягоная зорка ўзышла прыкладна ў 1912 годзе,
А Першая сусветная вайна паклала такую мяжу ягонай дзейнасці, і таму на гэты момант мы ўжо можам сказаць, што ён сыходзіць з актыўнай арэны. Як і што, цяжка сказаць. Таму я сёння трошкі хвалююся. У прынцыпе, для мяне гэта першая такая вялікая гутарка пра гэта знакамітага чалавека, бо шмат што зрабіў. І хочацца, канешне, пазнаёміць з ягоным імем. Як гісторык у мяне ёсць две такія праблемы. Першая праблема, я нават дакладна не ведаю, калі ён нарадзіўся, прыкладна год толькі ведаю, і не ведаю дакладна, калі ён памёр. Але ведаю дакладна многія рэчы, многія дэталі нават з ягонага служэння. Таму мы будзем гаварыць пра яго ў кантэксце беларускае евангельскае прабуджэння пачатку 20 стагоддзя. Да, дякую великий, Андрусь, что вообще вы занимаетесь такими вопросами, потому что я впервые услышал о его имени именно от вас, когда мы встречались с вами, пили кофе, была приятная беседа, вдруг вы называете Николай Макаревский, а я тоже смотрю просто и понимаю, что я вообще его не знаю и не слышал ни разу про него. Давайте начнем с самого фона. Если Николай Макаревский – одна из фигур евангельского пробуждения, то стоит разобраться, что вообще это за движение было. Пробуждение, значит, как будто что-то очень личное и в то же самое время массовое. Что это было за время и что это была за волна? Можно еще раз? Я понимаю, что вы подробно об этом рассказываете и пишете на своем канале «Слухай сюды». Кстати, вы даже на канале своем не говорили про Николая Макаревского? Нет, это первое. Это эксклюзив нашего канала «Помилуй блог». Итак, что это было за время, что это была за волна? Напомните нам, пожалуйста. Беларускае евангельскае пробуджэнне гэта такая вялікая частка нашай евангельскай гісторыі. Калі мы перайдзем да ўжо самых вытокаў, то гэта 1413 год, пропаведь Гераніма Пражскага, пасля рэфармацыі залаты век Беларусі, 16 стагоддзя, 17-18 стагоддзя контррэфармацыя і заняпад, і вось у канцы 19 стагоддзя пробуджэння. Мы кажам, чаму гісторыкі называюць пробуджэнне? Таму што нібыта сілы духоўныя, яны заснулі, так мы метафарычна кажам, заснулі, і вось прабудзілася. У першую чаргу што прабудзілася? Прабудзілася цікавасць да духоўнага абнаўлення. То бок грамадства ўсё, не толькі цэрквы, мы не кажам там праваслаўна, каталіцкая царква ці пратэстанцкая, там лютэраняць, кальвіністы, але ўсё грамадства зразумела, што даходзіць да некага духоўнага тупіка. Што час ужо мяняецца, і трэба новыя адказы, таму што новыя пытанні паўстаюць, новыя выклікі. І ў гэтым сэнсе, канешне, вельмі важны момант – гэта зноў жа абнаўленне вось такога адносінаў чалавека і Бога. І калі мы паглядзім, што ў нашай краіне гэта пачалося з Гомельшчыны. У Гомельшчыну вялікая такая маса людзей проста пачала пераходзіць у евангельскую веру. Гэта былі сяляне, дробная шляхта, якія пачалі чытаць Біблію і зразумелі, што яны не жывуць хрысціянскім жыццём. Трэба жыць хрысціянскім жыццём. Як жыць хрысціянскім жыццём? Мала хто пра гэта ведае, але на аснове вось гэтай біблійнай, скажем так, адкрывання Бібліі, чытання Бібліі, яны робяць выснову так, што адзін чалавек не можа быць хрысціянінам, што трэба шукаць супольнасць. Там цэлыя вёскі нават пераходзяць. Вёска Усохі, вёска Дубовы Лог, вёска Вуць, там вялікія цэрквы становяцца. Пазней яны на Гомель прыходзяць, там Берасцейшчына, вось якраз звязана з Макарэўскім, Гарадзеншчына, і з'яўляюцца імёны такія, імёны прапаведнікаў. І таксама імёны кніганошаў, таму што кнігі распаўсюджвалася пісьменнасць. Можам сказаць, што на сённяшні момант так трошкі у крыніцы жыцця часопісе, вось у гэтым годзе, гэты год юбілейны, таму што 150 год беларускаму баптызму, 150 год беларускаму евангельскаму прабуджэнню, выходзяць у кожным нумары нарысы такія пра прабуджэнне. У Гомельшчыне ўжо выйшла ў першым нумары, на Віцебшчыне, у Віцебску самім у другім нумары, зараз у горадні выйдзе, пасля ў Берасці, і мяркуецца так, што мы пададзім па ўсёй Беларусі. Вось я пішу кожны нумар пад рубрыкай «Наша гісторыя». Можна больш падрабязна пачытаць. Дык вось евангельскае прабуджэнне – гэта сапраўды пошук людзьмі новай тоеснасці. Калі я хрысціянін, то я не магу жыць фармальна. Калі я беларус, то я не магу быць фармальным беларусам. Калі я займаюся гэтай прафесіяй паклікання, я не магу займацца фармальнай. Вось это новае пакаленне, оно прыйшло, пакаленне ўжо без саслоўных такіх перагародак. Раней якое грамадства было? Калі ты нарадзіўся дваранінам, ты
ты дваранінам і памрэш. І наадварот, калі ты нарадзіўся селянінам, у цябе няма ніякай шансу, у цябе толькі сялянскае жыццё. Вось другая палова 19 стагоддзя, яна ломіць гэтыя перагародкі. Чалавек можа атрымаць вялікі такі аванс, чалавек можа стацца іншым. І вось гэта стаць іншым, это не стаць фармальна. Потому что формализм адыходзіць. І вось новыя адносіны з Богом — это не толькі адносіны ўнутры царквы, але адносіны ўнутры грамадства. Ну, вось калі коротко так описать. Ну, то есть это вообще-то, звучит так, как будто это была реакция на глобальные перемены, обнажились эти вот нервы такие душевные, сердечно-духовные запросы у людей обновились. И действительно, евангельское движение, оно давало ответ на эти вопросы, включая Николая Макаревского, который проповедовал и отвечал. И более того, люди могли почувствовать, что они могут быть не только быть частью официальной, формальной какой-то церкви, потому что там тоже были кризисы у института церкви в этот период времени, но и почувствовать и узнать, как это быть братом во Христе, минуя все вот эти социальные, как вы сказали, перегородки. Да. Как написано в послании Ефесянам, что Господь разрушил стену между дальними и близкими, и сделались мы близкими благодаря Христу. То есть это не бунты, не акции протеста, не секты в приличном смысле, а настоящее возвращение к Евангелию, только без привычных церковных каких-то рамок. Хорошо, давайте теперь к Николаю Макаревскому. Вот что удивительно. Он был известен при жизни, о нем писали газеты, о чем вы уже говорили, у него была своя аудитория. И все же сегодня о нем почти никто не знает. Давайте вот как-то, может быть, проанализируйте, как это так получилось. Вы уже как-то коротко об этом сказали. Кто в этом виноват? Что делать, чтобы мы дальше не забывали их? Дзякуй за пытанне. Мне здаецца, што гэта сутнасна важны момант. Таму што без ведання гісторыі евангельскага руху мы не можам рухацца далей, у прынцыпе. Ну чаму? Ну, напрыклад, калі мы паглядзім на сённяшняе становішча, што мы бачым? Што для евангельскіх хрысціянаў, беларускіх, часам бліжэй там гісторыя Ізраіля там, і гэтак далей, чым гісторыя вось уласнай евангельскай царквы. Чаму так адбываецца? Таму што ёсць, у прынцыпе, такая, я бы сказаў, тэалагічная, багаслоўская праблема. Багаслоўская праблема, што гісторыя, яна не важная. Ну, не так важная. Хоць у Бібліі мы што бачым? У Бібліі мы бачым кнігу там «Дзеі апосталаў». Но гэта ж кніга не завершана. Царква ж не знікла. І дзеянні не працягваюцца, пішуцца. У Другазаконні, 8 раздзел, 2 верш, напісана, што памятаю увесь шлях твой, якім вёў цябе Господ. І гэта не напісана пра асобнага чалавека, это напісана пра народ. В сённяшнім разуменні пра царкву. Таму, канешне, вось пытанне з тым, каб вывучаць і вывучаць дасканала, гэта што нам дазваляе? Дазваляе адказаць на пытанне, чаму мы такія і што нам рабіць далей, каб не паўтараць таго кепскага і, наадварот, утрымліваць тое добрае, што было ў гісторыі. Дакладнае веданне гісторыі, я падкрэслю, дакладнае веданне гісторыі, на гэтаму вельмі дапамагае. І якраз вось дзякуючы ў тым ліку і вашым выпускам і каналу, я думаю, што гэта у нейкай ступені яно можа дапаўняцца, таму што калі гісторыя не прагаворана, калі гісторыя, я вот нават сам для сябе разумею, што калі я не прагавару гэта, нават калі гэта напісаў, то гэта яшчэ не цалкам ува мне жыве. Напісаць, прагаварыць, пазнаёміцца, абмеркаваць з іншымі, вось чаго не хапае. Не хапае, каб вось гэтыя, скажем так, героі веры, яны ажылі і як бы ўвайшлі ў наша жыццё. Ну, то бок іхны прыклад увайшоў ў наша жыццё. Вось гэта, мне здаецца, не хапае. І таму, канешне, Макаревскі застаўся як бы на такім маргінэсе нашай памяці, ну, там быў і быў, а сегодня у нас все іншае. Ну, это не зусім так. Но мы гораздо больше знаем про Проханова, да, то есть про российских деятелей. Фетлер там на слуху, какие еще имена такие, там Павлов и так далее, потому что периодические издания всегда были статьи, там Братский вестник, вот акцент был туда. И мне кажется, хорошее время вернуться к белорусскому евангельскому движению и вспомнить не менее значительные имена белорусских деятелей, служителей. И вот даже вот вы говорите про историю, даже вот его биография, да, Макаревского сама по себе, это уже почти что тоже отдельная история, это сценарий для фильма просто настоящий. Сельский батюшка, который однажды все бросил. И продолжите вообще, что дальше с ним произошло? Вот он был таким,
выбрал путь за Христом, евангельскую веру. Что дальше? Ну так, вельмі цікава. Сапраўды, я тут з вами згодны, што гэта можна такі кінематаграфічная біяграфія. Ну, пачнём з таго, з ягонага нараджэння. Нараджэнне пра ягоную біяграфію я асабіста даведаўся з паліцэйскіх пратаколаў. 27 студзеня 1914 года ён быў арыштаваны і даваў вось там паказанні і паліцэйскі пратакол. Яму было шкада, што не пісалі даты нараджэння. Проста напісалі, што яму было 43 гады. Значыць, нарадзіўся ён ці ў 1870, ці ў 1871 годзе. Ён быў патомным ганаровым грамадзянінам. Ён не быў сялянінам, але не быў дваранінам. Нешта такое вот... Средний класс какой-то. Средний класс такі. Ён нарадзіўся ў мястэчку Алькенікі каля Вільні. Ну, то бок такая заходняя Беларусь. Вось там ён меў бацькоў, бацькі... Это сейчас Литовская, да? Сёння Літва, так. Сёння Літоўская рэспубліка. Але на самай мяжы з Беларусю. Вось там, ну, літаральна тут. Бліжэй, чым Вільня нават, да. Да нашай мяжы. Вельмі такая, ну, памежа, ну, то Віленская губерня тагачасная. Яго бацька быў таксама праваслаўным святаром. Ён меў старэйшага брата. Старэйшы брат вучыўся ў Петербургскай духоўнай акадэміі, а ён вучыўся ў Віленскай духоўнай акадэміі. Як ён казаў, што вось ягоная біяграфія, яна складвалася з такіх вось перыядаў, калі ён хацеў вучыцца і не хацеў вучыцца. Калі ён не хацеў вучыцца, ён чытаў проста. Ён чытаў тыя кнігі абсалютна не па праграме, якія былі ў яго, і часам гэта былі кнігі абсалютна атэістычныя. Ён стаў святаром у 1892 годзе. Першы ягоны прыход гэта была такое мястэчка Олтуш. Сёння гэта Маларыцкі раён Брэсцкай вобласці. Пазней ён быў пераведзены ў Кнышын Беластоцкага павету, пазней зноў у Маларыцкі раён быў праведзены, а сам ён жыў, арендаваў дом як ён пісаў, у Брэсце-Літоўскім. Там ён у Брэсце, там ездзіў па гэтых прыходах, і ўрэшце 1906 годзе ён атрымлівае прыход у вёсцы Тапільцы Беластоцкага павету. І вот ён бачыць нейкую незвычайную сітуацыю. У яго 1200, як ён казаў, прыхаджанаў. Ну, такая вялікая тэрыторыя, і некаторыя з іх чытаюць Біблію, маюць і чытаюць Біблію. Ну, для яго ўжо гэта выклікала такое, ну, такога не павінна быць, ну, нідзе не было. Дзесьці прыкладна ў 1912 годзе ён сам пакаяўся і прыйшоў да Евангелля, склаў сябе сан. То есть он отказался от сана? Так, ён адмовіўся ад сана, таму што як ён сам пісаў, што гэта было для мяне пытаннем, вялікім пытаннем, але я вырашыў, што я так змагу больш эфектыўна служыць Господу. Ён стаў раз'ездным прапаведнікам. Значыць, вельмі цікавы момант. Ягоныя пропаведзі записываліся. Ягоныя пропаведзі былі такія даволі... Как записывались? В аудиоформате? Не, ну аудио тогда еще не было. Ну да, я понимаю. Там, ну я знаю, что там даже про Ханова есть аудиозапись, но я вас неправильно понял. Так. То есть записывали прям... Записывались ад рукі, просто ён сам пісаў частка і гэта публікаваў. Вось, дарэчы, ягоная асаблівасць, што вот я пакажу фотаздымак 13-го года, ён чыста такі вот беларускі інтэлігент, з гальштукам і так далей, такія валасы, бародка невялікая. Ён заўсёды насіў з сабой нататнік, запісную кніжку, дзе фіксаваў усё жыццё царквы. Вот знайсці бы гэту кніжку, ну, цаны б не было, ну, у следчых справах не захавалася. Ён пасля гэтага ён становіцца вельмі вядомым. Чаму? Вельмі добрыя пропаведзі з аднаго боку, а з іншага боку вось ён апынуўся ў самым цэнтры. Што такое Беласток? Беласток — гэта зарэгістраваная баптысцкая царква. Пазней ён меў сувязь відавочна і з Кузьмалеем і з Праханавым. Праханаў яго запрашае прапаведаваць у Петербург на фанарны завулак. Там, дарэчы, яго на гэту пропаведь прыйшоў корэспандэнт газеты «Новое время», ўзяў яго інтэрв'ю. Вот как оказалась его статья там. Па ягоных пропаведзях ідуць дыскусіі. Вядомы такі прафесар Дмітрий Багалюбаў піша рэцэнзію на пропаведзі Макарэўскага, а яму адказвае тбіліскі свяшчэннік
ён брехінічаў. І вось узнікае такая, ну, цэлая інтэлектуальная, вось, як я бы сказаў, такая патасоўка, што вось там гэтыя атрымліваюцца вось так, гэтыя так. Вось ён урываецца ў такое інтэлектуальнае евангельскае жыццё. Ну, дзякуючы таму, што Праханаў яго запрасіў. Пасля ён не застаецца ў Петербургу, хоць ён мог там і жыць, і так далей. Ён прыязджае ў родныя Тапільцы. Зноў жа, Берасць, Тапільцы, ён прывозіць брашуры. Брашуры друкуюцца ягоныя ўжо ўласныя і ў Петербургу, і ў Лодзі. Ён знаёмы з пастарам Раманам Хамяком, які крысціў дзеку Смалея. Вось тут такія сувязі. Некалькі разоў яго затрымліваюць. Яго абвінавачваюць у абразе праваслаўнай веры. Але цікава, што ён выйграе суд. Ён не абражаў. Это интересно. 1913 год, люты, ёсць дакладнае рашэнне суда, артыкул 90 ўлажэння аб пакараннях прызнаны невінаватым. Не было абразы. Пасля зноў жа розныя такія вось ягоныя перыпетыі, і у ліпені, 27 ліпеня 1914 году яго прысуджаюць да выгнання з Гродзенскай губерні, таму што ў Гродзенскай губерні яму ўжо было забаронена жыць. І мы памятаем, што такое 27 ліпеня. 28 ліпеня 1914 года пачынаецца Першая сусветная вайна. Ну, тут, кажа, ўжо было нікому ні да выгнання, ні да чога. І мы вось не ведаем частку ягонага жыцця з 14 до 17 году, але ў 17 годзе зноў жа Праханаў піша у «Утренняй звезде», што яго павінны разам з Праханавым і яшчэ адным служыцелем Трасуновым яго павінны былі судзіць у Петраградзе, таму што тады ўжо змянілася заканадаўства падчас Першай светнай вайны і не можна было прапаведаваць па-за межамі малітоўных будынкаў. Ён прапаведаваў відавочна. Яго павінны былі судзіць, але здарылася лютаўская рэвалюцыя. Вот как это по следам шло. Так, і зноў жа, ну, вот, і літаральна вось суд быў прызначаны на 28 лютага 1917 года, вот вельмі цікавы момант, а 27 лютага ўсе суды былі ліквідаваныя, таму што часовы ўрад прыйшоў і ліквідаваў царскія суды ўсе. І вось тут ягоны шлях губляецца. Гісторыкі кажуць, што ён зноў жа пасля вайны пераехаў у заходнюю Беларусь, але ўжо ён не быў такім вядомым прапаведнікам. Але зноў жа гэта толькі па чутках. Магчыма, ён дзесьці загінуў, магчыма, дзе выехаў, мы не ведаем. Вось такая нескончаная біяграфія. Он как, да, он пришел из ниоткуда, ну не ниоткуда, и как будто бы ушел в никуда, и с точки зрения исторического повествования очень жаль, что нету больше информации. Но, может быть, какие-то еще полицейские протоколы попадутся когда-нибудь. Зноў жа, гісторыкі кажуць, пакуль няма. Вот, да, хорошее замечание. Но вот мне показалось, что самый интересный момент — это его обращение. Я слышал, что он сам довольно подробно описал этот свой опыт обращения к Богу, к Иисусу Христу, как это произошло. Можете рассказать более подробно, Андрусь? Так, безумоўна, дзякую за пытанне. Мне здаецца, што вось гэта вельмі добра ілюструе ўвогуле тое, што адбывалася ўнутры беларускай евангельскае хрысціянства. Газета «Утренняя звезда», но ў Беларусі тады не было ніводнай газеты евангельскай. Ці ў Петербургу былі, ці ў Польшчы былі, ці ў Адэсе, ну, друкаваліся па-за межамі нашага краю ўсе. Таму ён надрукаваўся ў Праханова. Зноў жа, ён быў хіба што вельмі блізка знаёмы з Праханавым. Праханаў ва ўступе да ягонага сведчання піша так, што, ну, многія з вас чулі вось у нас на фанарным завулку пропаведзі Мікалая Макарэўскага. І па вашых просьбах я друкую ягонае сведчанне ў 3 нумарах. То бок ён аддаваў палосы сваёй газеты 3 нумары. І там змяшчаецца сведчанне такое, што ён пісаў так, што для мяне з самага дзяцінства я вырас у веры. Да 16 гадоў у мяне была дзіцячая вера. Я ведаў, што Бог ёсць, і я мог шчыра маліцца. Але ў 16 гадоў, як і ў кожнага падлетка, адбыўся такі крызіс адносінаў з Богам. І на той момант, што гэта за час 16 гадоў, гэта канец 80-х гадоў 19 стагоддзя. Ён піша, што вельмі модныя былі такія розныя атэістычныя рухі, розныя матэрыялістычныя і навуковы светапогляд такі. Ну, вось, што навука, яна ўсё даказала. Ну, кшталту таго, што дзіцячай веры ўжо няма месца. Але паколькі грамадства і царква, і існуючая тады царква не давала такога пераходу ў дарослую веру, то вось многія на ступені гэтай дзіцячай веры, яны проста расчароўваліся. А просто трэба было, як ён пісаў ужо пазней, стаць на одну прыступку вышэй, і ўсё, і для цябе ясна становіцца, што адбываецца ў свеце. Але гэта заняло 17 гадоў.
Вось гэты такі шлях. У нейкі момант ён ужо быў жанаты, у яго з'явіліся дзеці, ён ужо быў прыходскім святаром, і ён сніць сон такі. Сон у чым палягаў? Што у сне пралятаюць вакол яго Ісус і апосталы. І толькі адзін Ісус паварочвае галаву і глядзіць на яго. Ён паехаў да сваіх бацькоў, а бацькі жылі ў Кобрынскім павеце, вёска Таракані, так называлася. Маці ягоная кажа: я інтэрпрэтую так гэты сон, што Бог звярнуў на цябе ўвагу, а ты на яго не звяртаеш. І па ягонай сведчанні я так раблю выснову, што гэта 1907-1908 год. Это вот прыкладна такая. Зноў жа пералом эпох, такая рэвалюцыя, тут усё это. І ён кажа, што гэта перавярнула мяне. Я зразумеў, што мне трэба нешта рабіць, каб звярнуць увагу на Бога. І першае, што патрапілася пад руку, гэта кніжка Льва Толстога «У чым моя вера». Вот так вот, вот так. Як ён яе дастаў? Это ж была забаронена на той момант. 1884 год яна цалкам прызнана еретычна і забаронена. Але дзесьці ён яе дастаў. Ён кажа, які там разгляд, якое ўсё. І я зразумеў, што ёсць Бог Айцец. Я яшчэ не ведаў Хрыста, але я ведаў Бога Айца. Толстой мне адкрыў Бога Айца. І я пачаў прапаведаваць у царкве пра Бога Айца. Ні слова пра Хрыста, але ўсе мае пропаведзі вось пра гэтае пра Бога Айца. І пазней я зразумеў, што той, хто чытаў гэту кнігу Толстога, то ён разумее, там даволі такі скрупулёзны лінгвістычны аналіз новага Евангелляў. Тому Толстой праводзіць вось гэтыя так, тлумачыць такія і так далей. Гэта такая добрая інтэлектуальная праца. Але там няма Хрыста. Вот ён кажа, тады я звярнуўся да Евангелія, пачаў чытаць Новы Запавет. Я іх перачытваў некалькі разоў і зразумеў, што вось хто такі Ісус Христос. Ісус Христос — гэта Господ і збаўца мой асабісты. І вось пасля гэтага прыняцця уся моя літаратура, ён чытаў там нямецкіх, французскіх пісьменнікаў, там Каміля Фламарыёна, ён чытаў па астраноміі, там ён заглыбляўся, проста сядзеў, у вёсцы мы сёння можам уявіць, чалавек чытае там Фламарыёна ў арыгінале. Потрясающе. Эміля Золя, ён над гэтай літаратурай быў вельмі так шчыльна туды паглыбляўся, Дастаеўскага, там, расейскіх, там, розную сусветную класіку ён чытаў. Ён у гэта заглыбляецца, і ён прыходзіць да высновы, што, па-першае, што патрэбна чалавеку, каб перайсці вось з гэтай дзіцячай веры да дарослай, яму патрэбна вельмі мала і разам з тым вельмі шмат. Яму патрэбна асабіста прыйсці да Хрыста, і Христос ужо яго будзе сам весці. І вот у гэтым моманце ён кажа, я разумею, што чаму мае прыхажане чытаюць Біблію. Рэч у тым, што яны хоць і прысутнічаюць на маіх набажэнствах, а яны ездзяць у Беласток, у баптысцкую царкву. І аднойчы мяне запрашаюць. 1910 год, кажа, бацюшка, паехалі на набажэнства, паслухаем, што баптысты гавораць. І ён прыязджае туды і кажа, вось, і ўжо ў цягніку яму сустракаецца жонка машыніста. І жонка машыніста кажа, што это у вас, чаму вы едзеце, з якой... І вось гэта размова з гэтай жанчынай яго яшчэ больш падштурхнула. І ў Беластоку ён атрымлівае такое, як бы, як мы скажем, нараджэнне звыш ці што. Духовны опыт пережывае. Так, духовны опыт перажывае. Пазней едзе ў Ковель да баптыста, вось тут у гэтым, і ён разумее, што вось, жыццё яго мяняецца, і ён становіцца іншым чалавекам. Ён кажа, я тады, піша, што я тады ўпершыню закахаўся ў сваю жонку. Рэч у тым, што ён жаніўся, абавязак быў тады. Проста, што чым хутчэй жаніцца, священник, должна быць жена. Так. А была жонка з даволі заможнай сям'і, і яму казаў, яна мне не падабалася. Ён так і піша, яна мне не падабалася. Але я вымушаны быў з ёй жаніцца, таму што мне хацелася вось так. І кажа, я іншымі нават паглядзеў на сваю жонку. Вось гэта такая, калі коротка, гісторыя пакаяння. И у меня сложилось впечатление, что тоже он испытывал один из таких штрихов к его кризису, что человек, который сам вел службу, нес служение, будучи православным священником, вдруг осознал, что он, конечно, и знает тексты, библейские, но сам не знает Бога. Сначала Бога Отца познал, пережил, а потом уже познал Иисуса Христа, и в конце концов он стал новым человеком. В прошлых выпусках мы говорили о Луке Декоть-Малее. Еще один герой тех времен, белорусский деятель, евангельский служитель. Кстати, можете посмотреть на нашем канале его. И я так понимаю, что их пути пересекались, не так ли?
Так, все правильно. Ну, гэта ж тая самая мясцовасць і той самы час. Топильцах, да, вот так где-то? Тапільца недалёк ад Беластоку. У Беластоку пакаяўся дзікуць малей, у Беластоцкую царкву наведваў Макарэўскі. І цяпер стаіць пытанне. Дзікуць малей на той момант нікому не вядомы. Это цяпер мы, скажем так, это велічыня, і пра Макарэўска ніхто не ведае. А тады было наадварот. Макаревского знали все, а Так. кто такой Дзекуць малей? А хто такі дзікуць малей, парадокс со мы, временем. так, скажем так, Да. мало хто ведае. Я думаю, як ён апынуўся, дзікуць малей, у Петербургу на біблейскіх курсах Праханова. Таму што на біблейскіх курсах, каб апынуцца на біблейскіх курсах Праханова, трэба было мець рэкамендацыю ад некага служыцеля. Напісаць аўтабіяграфію, ну і мець адукацыйны цэнз, таксама вось Іван Сцяпанович казаў пра адукацыйны цэнз. І я прыходжу да высновы, супаставіўшы ўсе факты іхнага жыцця і перамяшчэння, што хутчэй за ўсё Праханову якраз парэкамендаваў дзікуць малея у якасці навучэнца на курсах менавіта Макарэўскі. Вот я как раз хотел уточнить, неужели это так? Вот это да. І тут, канешне, вельмі важны момант. І там кажа, што біёграф дзікуць малея Сцяпан Пекун, ён пісаў, што ад пропаведзі дзікуць малея пакаяўся праваслаўны святар. Ну так гэта было ці не, але мы ведаем, што яны былі звязаныя. Яны служылі ў тых самых месцах. І пазней ужо, пасля Першай сусветнай вайны, калі дзікуць малей ужо пачаў служыць у Берасці, яны ж таксама фактычна перасякаліся. Чаму? Таму што першую баптысцкую супольнасць у Брэсце-Літоўскім стварыў не дзікуць малей, а стварыў Макарэўскі. І калі мы кажам, што ў 1913 годзе ў Брэсце ўжо была баптысцкая царква. І нават пра яе пісалі у «Утренняй звезде». Там была нават іх паліцыя прыйшла рабіць вобшук за нелегальнае набажэнства. Макарэўскі там жыў, і там былі веруючыя людзі. У 21 годзе прыязджае дзікуць малей, і вау, такі выбух. 800 членаў за 3 гады. Каласальны выбух. Але хто быў перад ім? Мы ж павінны разумець гэты момант. Таму, канешне, з дзікуць малеем была вось гэта сувязь, і відавочна вось гэта такі трохкутнік, скажем, Макарэўскі, дзікуць малей Праханаў. Ну, відавочна тут таксама было. Таму, ну, конечно, адказваючы на ваше пытанне, скажу так, сувязі былі. Ну и очевидно, что поскольку он был православным священником, оказался от сана, то он попадал под особое наблюдение полиции, особенно. То есть это как идеологически, как это сказать, неблагонадежный человек, который отказался от православной веры, стал баптистом, грубо говоря, или там евангельским верующим. И полиция серьезно воспринимала его личность Макаревского, даже больше, чем Лука Дзекуць малей, который не был православным священником. Хорошо. По поводу пристального внимания полиции к ним. Что же, уже вы упомянули, что на него составлялись протоколы, велись какие-то дела. Что еще пришлось потерпеть Макаревскому в связи с тем, что он оставил свой сан? Впоследствии есть какая-то информация больше? З вашего дазволу, я тут больш такі шырокі кантэкст дам, каб мы разумелі эту сітуацыю. На той момант вось пераходы з канфесіі ў канфесію гэта былі зусім нерэдкай з'явай. Не то, что сегодня. Это зусім не так было. Ну, напрыклад, Макарэўскі перайшоў з праваслаўя там у іванскую веру. Там быў такі ксёндз Стэфан Барткевіч. Таксама быў ксяндзом, стаў гэтым. Быў адзін са служыцеляў Усохскай царквы баптысцкай, ён перайшоў у праваслаўе. Былі лютэране, якія пераходзілі ў баптызм, баптысты, якія пераходзілі ў лютэранства ці кальвінізм. Мы разумелі, што сітуацыя яна не была такой вось аднамернай, што нешта там выключнае адбылося. Там такі быў у Расіі такі святар Рыгор Петроў. Там пісаў там брашуры і так далей. Яго пазбавілі сана. Пасля ён вярнуўся. І гэта вось такія перыпетыі, ну, і сама гісторыя з Львом Толстым, то так, то гэтак. Сама гісторыя, ну, была вось гэта. Я думаю, што паліцыя сачыла за ім не таму, што ён выйшаў з праваслаўнай царквы, там, ці, можа, ён мог там і вярнуцца і так далей. Гэта не было асноўнай прычынай. Асноўная прычына была поспех пропаведзі. Вельмі паспяховы пропаведнік. Резонанс, который он... Резонанс. Да. Резонанс, ну, це ж асоба, пра яго пішуць, там спрачаюцца. Па ўсёй, калі мы палядзім нават ягоныя гэтыя месцы, дзе ён прапаведаваў. Ён прапаведаваў у
Берасці прапаведаваў, ён прапаведаваў у Беластоку, ён прапаведаваў у Петербургу, ён прапаведаваў у Кіеве, ён прапаведаваў у Кацерынаславе, Днепрапетроўску, а ён прапаведаваў у Ростове-на-Дону, ён прапаведаваў у Баку, ён быў у Маскве. Просто што, ну, нават геаграфія сама і сама вось ягоная асоба, яна выклікала вось такое, ну, быў негалосны нагляд. Але самы цікавы момант. Пракурор Гарадзенскага акруговага суда даў запыт, каб ён быў затрыманы. Затрыманы, прабачце, губернатар даў пракуроры, але пракурор піша, што няма падставаў. Ён не парушае заканадаўства. Ну, фактычна на яго складаліся пратаколы і так далей, але ён быў на свабодзе. Ну, затрымліваліся на некаторыя дні. Што пра яго вядома? Першае, пра яго вядома, што ён заўсёды імкнуўся вярнуцца ў родныя мясціны, прапаведаваць у родных мясцінах. У Тапільцах ён прапаведаваў у такой вёсцы Завады, недалёка ад Тапільцаў, ён прапаведаваў у Берасці, ён хацеў тут, ён мог бы там далёка ад дома быць, там дзе і так далей, але ён заўсёды вяртаўся. Я нават знайшоў у следчай справе ягоны подпіс па-беларуску, напісана Мікалай. Мікалай Макарёўскі. Ну, цікавы такі момант, ён такі вось чалавек неардынарны. Помимо, вот у меня возник вопрос, помимо протоколов, на которые на него полиция составляла, помимо вот этого личного свидетельства, которое было размещено в «Утренней звезде», что-нибудь еще осталось после него? Может быть, какие-то там брошюры, книги, может, какие-то статьи, труды? Потому что проповедь-то понятно, но он ее произнес, и все. Вы говорите, что кто-то записывал. Так. Па-першае, што ён збіраў сведчанні. От ён едзе і кажа, у мяне ёсць нататнік. І пасля ён выдаваў. Ён выдаваў зборнікі сведчанняў. От ён па розных цэрквах, і ён казаў, што вось у Кіеве да мяне падышла старушка, якая расказала сваё сведчанне. Ну, сведчанне такое, яна такое вельмі простае, што ў яе была праблема залежнасць ад тытуню, што яна курыла з 12 год да 65. Вось увесь гэты перыяд. Ён кажа, і ніхто не мог, ну, у яе лёгкія, кепскія, ўсё, ніхто не мог вызваліць яе ад гэтай залежнасці. І вось яна прыйшла, і за яе памаліліся, і кажа, на працягу месяца Господ даў Духа Святога. От ён змяшчае гэта сведчанне. Ну, я так коротка кажу яе жыцця. Была там такая Маша у Петербургу, у якой памёрла мама, яе бацька выгнаў, яна пайшла у публічны дом. А што такое публічны дом тады? У публічным доме гэта тэрмін жыцця 5 гадоў, ну, каб мы разумелі. Ну, пасля жанчына заражаецца, памірае. Это 95%, так. Ну, праз 5 гадоў вот ужо чалавек не жывы проста фізічна. І от яна і аднойчы ёй сказалі, у яе не было ўжо грошай, яна ўжо не было нічога, ёй сказалі, што ты, от ён запісвае яе сведчанне, што ты схадзі там да пашкоўцаў, пашкоўцам можна прадаць сваю душу. Калі ты крывёй распішешся, яны тады даюць трошкі грошай, і ты хаця бы, ну, некалькі месяцаў працягнеш. Ну, а душа, ну, што такое душа? Ёсць яна там ці няма? І яна з такім намерам прыйшла на набажэнства, што дзе тут крывёй распісацца, каб далі хоць трохі грошай. І вот яна пазнаёмілася са служыцелямі, і пазней, ну, праз многія яшчэ выпрабаванні Господ правёў, і пазней яна стала, па-першае, выжыла, проста фізічна выжыла, і пазней яна стала адной з такіх сёстраў, якія дапамагалі вось, ну, скажем так, падшым жанчынам, як тады казалі, іх навяртаць у служэнне. Ён прыязджаў у нейкае мястэчка, і там, ну, нейкая жыла сялянская сям'я. І пытанне п'янства тады. П'янства, ну, просто была катастрофа. Столінскі павет за 1 год толькі казённай гарэлкі выпілі 35 000 бутэлек. Это ўжо на мяжы вымірання. Ну, каб мы разумелі. Ён заўсёды пачынаў сваю пропаведь супраць п'янства. Ён казаў, вось ёсць такая, ну, вы выходзіце з рэальнасці, насамрэч вы аддаеце сябе ў рукі д'яблу. Ён вот піша, як сем'і вызваляліся ад... І вот гэта запісвае. І ён выдае такія зборнічкі. Ён піша вось гэта. Воодушевляюще звучит.
ён вот гэтае сведчанне, ён рэальнае сведчанне. Ён не піша прозвішчаў, ён толькі імёны піша. Ну, там Маша, напрыклад, там яшчэ так далей, але без прозвішчаў. Каб, ну, чалавек, ён жывы на той момант, але ён апісвае вось гэтыя гісторыі і самых розных мясцінаў. І вось гэтыя зборнікі, некалькі брашураў яго ёсць. Сведчанне яго асобнай брашурай. Ёсць нейкія палемічныя такія творы захаваліся. Я дакладна нават не ведаю, колькі іх, бо не лічыў. Мінімум 4. Где их можно найти для широкого круга читателей? Они доступны? Где их можно поискать? Или они только у историков хранятся? Ну, сёння абсалютна яны недаступны. Ну, можна там у інтэрнэт выкласці там фотаздымкі, таму што некаторыя ў мяне ёсць просто гэтыя брашуры. Але яны недаступныя. Ну, трэба ехаць у Петербургу, там, дзе і ў Лодзь, там, дзе яны выдаваліся. Там ёсць асобныя асобнікі, калі так сказаць, асобныя экземпляры. А у нашых бібліятэках нават іх няма. Вот слушая историю Миколая Макаревского, я понимаю, что человек ушел из церкви, да, из православной, а его начали слушать даже больше, чем раньше. Как вы думаете, в чем сила его была проповеди? Вы уже сказали, что он ворвался в этот интеллектуальный мир, то есть он много читал до этого. Он что-то выдавал, ну, почему такой взрыв он произвел в свое время? Чем его проповедь была особенной? Ну, вельмі важны момант, калі казаць пра поспех ягонай пропаведзі. Ён заўсёды імкнуўся рабіць акцэнт на актуаліях. Ну, што было... На злобу дня, так, говорят так, у нас. Так. На злобу дня. Ось вельмі добрае такое азначэнне. І што это азначае? Ну, мы сённяшні момант мы кажам, што ён там выйшаў па-за царкву і так далей. На той момант яно было трохі па-іншаму, яно глядзелася. Што царква — гэта людзі. Царква — это людзі. Ён ад людзей не адрываўся ніколі. Ён заўсёды быў з тымі людзьмі. Ну, напрыклад, 1913 год, Беласток, Кірмаш, ну, там, дзе прадаюць. Вось Макарэўскі прыходзіць да аднаго свайго знаёмага і кажа: у цябе ёсць фурманка, ёсць, ну, завязі мяне, ну, на кані, вось на возе, завязі мяне ў такую вёску і з кнігамі. Ён і прыязджаюць у гэтую вёску Завады разам з ім. Ён раскладае, а ён, ну, ведае гэтых людзей, якія... Ён раскладае гэтыя кнігі і кажа: давайте пачытаем Евангелие. Чытае Евангелие, і для яго вельмі важны момант было цытаваць дакладна словы Хрыста. Ну, на той момант што было? Казалі, што там вы там не шануйце іконаў, там, ці вы там не... Пакланяйтесь мачам. Так, і так далей. У яго нічога няма так. Ён пра это ўвогуле не гаворыць. То есть он не нападает с критикой? Ён кажа, што вось адкрыўся Христос, і Христос, ён праз Евангелие, і кожнаму ёсць магчымасць асабіста пазнаёміцца і праверыць мяне, ці праўду я кажу пра гэта. Прыязджае паліцыя, 30 чалавек, усіх арыштоўваюць. І ёсць у пратаколе сведчанне кожнага апытваюць, што яны чулі. І вось гэта самая цікавая крыніца. Што ж вы чулі? Так. Што это было? І людзі кажуць, што абсалютная большасць, ну, я там, конечно, 30 сведчанняў не скажу, но абсалютная большасць яна кажа, што ён прапаведаваў пра Ісуса Хрыста. Ён чытаў Евангелие. Некаторыя кажуць, супраць п'янства казаў, некаторыя казаў, пра сябе расказваюць. Ніхто не сказаў, ні адзін чалавек, што там ён іконы, там, ці на праваслаўную царкву, ці на каталіцкі касцёл нападаў, там, ці ён рабіў нейкія палітычныя заявы. Нічога не. Ва ўсіх гэта засталося. И в полицейском протоколе вот говорит, он говорит об Иисусе Христе. И что с ним делать? Так. И кажут, что все отпустить. Да. На раніцу отпускают. И пытанне такое, раздавал брошюры ці не? Так. Усе сказали, что он просто поклал на стол. Мы сами брали. Не раздавал. Сами брали, не раздавал. Ну, получается, что Николай был таким, как бы мы сейчас сказали, медийной личностью. Газеты писали, интервью давал, брошюры издавал. Ну, конечно, не раздавал, но он издавал. Итак, давайте еще раз перечислим. Что это были за тексты? Это были апологетические брошюры, да, я так понимаю? Так. Это были объясняющие брошюры, суть евангельской веры. Так. Вот. И сборники сведчанняў. Сборник свидетельств, да, мы уже говорили. Гэта былі палемічныя такія брашуры, але гэта не ягонае аўтарства, а брашуры пра яго. Даже так. Ну, выйшла ў Петербургу такая брашура «Дело веры».
нумар 22. От аддзела веры гэта быў такі антысектанцкі місіянер, цэнтр у Петербургу, і яны выдавалі такія брашуры у 10-12 годзе. І нумар 22 цалкам прысвечаны Макарэўскаму. А ён вазіў з сабой яго. І таксама брашуру вось гэта «Горкая праўда». «Горкая праўда» адказ вось на гэту брашуру. Ён кажа, вось, пра мяне ёсць два сведчанні. Вось две брашуры надрукаваныя. Я да іх не маю ні адносіны. Пра мяне вось так і так пішуць. Адзін мяне падтрымлівае, другі мяне крытыкуе. Вы можете пачытаць. І вось, сустрэчы з імі проста былі цікавыя, бо, асоба медыйная і прытым контраверсійная. Ніхто не скажа, што ён там быў, выстаўляў сябе ў якімсьці добрым святле ці кепскім святле. Цікавы яго сам падыход вось гэты, што можете паглядзець. Але нават у той брашуры, якую напісаў Багалюбаў, там ёсць дакладныя ўрыўкі з ягонай пропаведзі. Проста Багалюбаў іх крытыкуе і кажа, што гэта пропаведзь штунда баптызма. Менавіта ён такое азначэнне, што штунда баптызская пропаведзь, якая там прывядзе да таго, але ўрыўкі з пропаведзі давай і ўрыўкі з гэтых. А пропаведзь, якая была за яго, абарону яго, там было тое, што Мікалай Макарэўскі гэта хадзячы дакор усім нам. Што мы называемся веруючымі, мы называемся нават святарамі, але наколькі мы спазналі Бога. Вось жыццё гэта чалавека, таму што ён, былі, канешне, і нападкі, такія памфлеты супраць яго. Нападкі такія, што ён кінуў сям'ю. Я, напрыклад, такіх сведчанняў нават у паліцэйскіх пратаколах не знайшоў. Ён сюды піша жанаты. Адзіная рэч, я не ведаю, спачатку яго 3 дзяцей, пасля 2. Што было вось з дачкой ягонай, не зразумела. Жанаты, Юлія Фёдоровна, жонка яго, дакладна нараджэння, ўсё ёсць такое. А пісалі, што ён кінуў сям'ю, сям'я не падтрымала і так далей. Дакументы это не пацвярджаюць. Былі такія рэчы, якія абвінавачвалі, што ён там, кепска вёў гаспадарку. Усе там не даглядаў свой дом. Нешта такое. Але гэта што-то такое, казалі, бытавуха такая, наколькі гэта ж незразумела. Але вось тэалагічна ён гэтыя брашуры вазіў. І пры тым, што вакол яго вялася палеміка, у тым ліку і ў сталічнай прэсе, гэта ж дадавала яшчэ дадатковы стымул, каб з ім сустрэцца ўвогуле. Ён ужо стаў не толькі чытаць лекцыі. Калі забаранілі ў 1912 годзе такія пропаведзі адкрытыя, евангельскія лекцыі, прычым пропаведзь вось, а ён начытаны. Ён ж вельмі начытаны чалавек. Ён пачынаў з літаратуры, ён пачынаў з тога, з гэтага. Вельмі так паэзію, там Блок аналізаваў, там яшчэ нейкіх, ён там глядзеў гэтыя моманты. Гэта ж была, ён выкарыстоўваў свой інтэлектуальны багаж. Таму, канешне, в гэтым сэнсе ён быў чалавекам, я лічу, што унікальным. Унікальным у тым сэнсе, што ён дасягнуў самаадукацыі. І гэта Бог выкарыстаў для пропаведзі. Вы описываете очень такой живой портрет евангельского служителя, на который нам стоило бы сегодня ориентироваться. Быть начитанными, быть посвященными Христу, быть начитанными, интеллектуально любознательными и при этом умудряться и молиться, полагаясь на Божью мудрость, чтобы человека приводить всегда к Иисусу Христу. И поселять или сеять вот эти семена веры в окружающих людях, отвечая на актуальные какие-то жизненные вызовы. Я все это сейчас повторяю, проговариваю, понимаю, что это очень крутой пример. Слово «крутой» может быть не совсем академичное, да, но это очень классный пример для того, чтобы нам сегодня, современным евангельским служителям, ориентироваться на такой пример. И действительно, сегодня времена, мне кажется, не сильно много отличаются от тех, которые были там, и наше время нуждается в таких служителях. Итак, какое влияние оказал Николай Макаревский на пробуждение Беларуси? Можно ли говорить, что без него оно бы шло иначе? Вы уже сказали, что он в Бресте предвосхитил Луку Дьяко Тьмалея. Можно ли сказать, что все-таки без него оно бы шло иначе? Если бы, хотя история не терпит таких сослагательных наклонений, но тем не менее. Дзякуй за пытанне, сапраўды яно важна. Я вельмі шмат сам над гэтым думаў. І падумаў так, што калі за 2 гады чалавек дабіўся таго, што яго хацелі выслаць з Гродзенскай губерні, а Гродзенская губерня гэта і Брэст, і Кобрын, і Беласток, усё, то значыць нешта, ён быў уплывовым. То значыць ён уплываў на ўсю эту сітуацыю.
Вялікае евангельскае прабуджэнне 20-30-х гадоў, вось заходняя Беларусь і гэтак далей. І мы паглядзім, дзе ўтвараліся вось цэрквы найбольш вялікія. Утвараліся цэрквы там, дзе прапаведаваў Макарэўскі. Там, дзе ён раздаваў свае брашуры. А яшчэ такі адзін спосаб, ён рассылаў поштай. Вот какой даже. Вот за гэта, дарэчы, яго вельмі так прыцягвалі, можа быць, найбольш. Ну тут яўна парушаў, што нельга было тыя брашуры. Так. А ён бандэролі И пошел, да. наперад там настаўніку царкоўна-прыходскай школы, там Мікалаю Пазняку, ён там прыслаў цэлы бандэроль, там прыехала паліцыя, разбіралася, каму гэта. Это ж палову гэтых брашураў разабралі там і так далей. Ён сеяў, ён быў місіянерам, ён быў прапаведнікам. І самае галоўнае, што ствараліся цэрквы, ствараліся супольнасці. Першая сусветная вайна, конечно, разбурыла вось такое царкоўнае жыццё нармальнае, таму што і цэнзура, і ўсё, і акупацыя нямецкая. Але калі ўжо усталявалася больш-менш стабільная сітуацыя, то там ось адбываліся такія, відавочна, тое, што пасеянае ім, яно узыходзіла, ўзышло. Чаму яго мяне здзіўляе? Я хацеў паглядзець на фінал ягонага жыцця. Чаму яго не ўзгадваць? Мне здаецца, што ці то проста, што гэта абрэзалася ўсё і... хаця і пра Барткевіча таксама не узгадваць. У нас і пра Кавалеўскую, пра Прымачэнку Лявона. Лявона Прымачэнку, хто цяпер скажа, хто такі Лявон Прымачэнка? А на той момент это ж... Так, может быть, о нем в следующий раз и поговорим? Можно поговорить, конечно. Так, я обращаюсь к нашим подписчикам и тех, кто нас смотрит, что если вы хотите, чтобы мы поговорили о Левоне... Левон Примаченко... То пишите в комментариях. Левон Примаченко. Это еще один герой, неизвестный, затерянный вот в этих перипетиях исторических глобальных изменений, евангельский деятель. Один з герояў прабуджэння, беларускае прабуджэння канца 19-го, пачатку 20-го стагоддзя. І я думаю, што уваходзім мы і гэтак далей. І вельмі важна сапраўды зрабіць вось эту гісторыю беларускага брацтва, каб мы это разумелі. Таму што часам нашы хрысціяне лепш ведаюць пра лорда Редстока, які прапаведаваў у Пецярбургу, прыехаў з Англіі, чым мы ведаем там пра Макарэўска ці Прымачэнку. Слушайте, Андрусь, с Божьей помощью и с вашей, я думаю, что мы постепенно будем кирпичик за кирпичиком возвращать историческую память евангельским верующим Беларуси, всех деноминаций и конфессий, что это наши отцы-основатели, которые служили здесь, на белорусской земле, и подавали пример Христа, миссионерского духа, интеллектуальной веры, и которую можно простыми словами передать в народ, чтобы люди, потерянные без Бога, могли обрести надежду. Это потрясающий пример. Николай Макаревский, простое имя, простая деревня, простая речь и в то же самое время настоящая смелость, честный выбор и пример, который не устарел и не устаревает. Спасибо, Андрусь, за этот разговор. Если наши друзья, вам понравился этот выпуск и рассказ Андруся, то, пожалуйста, поставьте лайки, поделитесь этим видео в соцсетях, оставляйте комментарии. И не забудьте также подписываться на канал Андруся «Слухай сюды». Мы повторим в описании этот канал. Надеюсь, у вас больше будет подписчиков, где вы тоже рассказываете больше и подробнее об истории евангельского движения Беларуси. И просто даже об истории, да, я так понимаю? История Беларуси. Да, об истории Беларуси, то, пожалуйста, подписывайтесь. Поэтому спасибо большое вам, Андрусь, что вы пришли, рассказали, просветили, я бы сказал. И теперь Николай Макаревский, мой новый герой. Благодаря вашим изысканиям, пусть вас Бог благословит и даст больше терпения, времени и сил для того, чтобы просвещать нас и возвращать нам евангельскую историческую память. Дякую великий, с приємністю. Да, все, до скорых встреч. И, друзья, подписывайтесь, ставьте лайки, оставляйте комментарии. В общем, я не устану это повторять до тех пор, пока мы не продолжим наш рост. И особенно белорусскомовный контент, если вам понравился, тем более поставьте побольше лайков. До встречи.